Сёння ў Беларусі адзначаецца дзень выратавальніка. На Гомельшчыне яго адзначылі ўручэннем узнагарод, прыняццем прысягі маладымі супрацоўнікамі і ўручэннем харугві. Напярэдадні прафесійнага свята выратавальнікі Гомельскай вобласці падвялі вынікі службовай дзейнасці за мінулы год. Па розных прычынах летась на пажарах загінулі 105 чалавек, што на 13% менш, чым у папярэднім годзе. Але самі выратавальнікі лічаць гэтую лічбу дастаткова высокай. Асноўная прычына трагедыі – неасцярожнае абыходжанне з агнём і электрапрыборамі. В Гомельской области сделана большая пожарно-профилактическая работа по недопущению крупных пожаров на наших промышленных предприятиях, объектов с массовым пребыванием людей. Также проводилась работа по усилению непосредственно самих подразделений МЧС. Это приобретение автоцистерн, автомобильных лестниц для спасения людей с высоты, квадроциклов, для того, чтобы мы могли оказывать помощь потерявшимся в лесах. Больш падрабязны матэрыял о беларускіх выратавальніках глядзіце ў наших наступных выпусках.